Я, Свідзінський Микита, вучень 10 класу Державної установи едукації, Кринківська середня школа ім'я Михася Тихоновича Ленькова, екскурсовод школьного літературного музея. У Агроградку Крынкі є середня школа, якой постановой Совета Міністрів Білоруської Советської Соціалістичної Республіки от 12 студеня 1976 года було присвоєно ім'я народного письменника Білорусі Михася Тихоновича Ленькова. А з 28 кастрычніка 1978 года по установе адукації дзейнічае літературны музей пісьменніка-земляка Михася Тихоновича Ленькова. Калі вы спытаецеся ў мяне, ці трэба вам наведаць наш літаратурны музей, я адназначна адкажу – трэба. Па-першае, тут вы сустрэнецеся з жывой беларускай мовай, літаратурнай спадчынай пісьменніка. Экскурсіі ў музеі праводзяцца на беларускай мове. Вы маеце магчымасць пераканацца ў тым, што творы пісьменніка не згубілі сваёй актуальнасці. Імі цікавяцца і дарослыя, і дзеці. Вы маеце магчымасць патрымаць у руках кнігу Михася Тихоновича Ленькова «Миколка-паровоз» 1953 года выдання, да яшчэ і з дароўным надпісам пісьменніка. Пройдзецеся разам з дедам Остапом, адводзячы беду ад партызанскага атрада. Парадуйцеся з Миколкам-паровозом і героямі аповесці пра смелага ваяку Мішку і яго слаўных сяброў. Па-другое, Вялікая Адчынная вайна пакінула глыбокія раны ў сем'ях беларусаў. Не абышла яна і Михася Тихоновича Ленькова. Родная сестра пісьменніка Ганна Тихоновна Ленькова успамінала: распачалася вайна. Мішу выклікалі ў военкамат. Вярнуўся адтуль развітацца з сям'ёй, але больш не ўбачыў ні жонкі, ні сына. А калі вам цікава даведацца пра іх лёс і пра лёс роднага брата Рыгора, то наведайце наш музей. Я ўпэўнены, што любога авідвальніка літаратурнага музея цікавяць асабістыя рэчы пісьменніка. Яны як чароўныя ніткі, якія звязваюць час жыцця мастака слова і сучаснасць. Вам будзе цікава ўбачыць берет, прыбор для галення, куртку, якую, дарэчы, Михась Тихонович прывёз са Злучаных Штатаў Амерыкі, скураны сакваяж, запальніцу. Гэта сродкі жыцця пісьменніка. Аб літаратурнай і грамадскай дзейнасці вам паведаюць пасведчанне дэпутата Верховнага Савета БССР, Парадашковіцкай выбарачнай акрузе, дэпутацкі значок, значок выдатнік народнай асветы, пасведчанне члена Саюза пісьменнікаў СССР. А дзяўчаты і жанчыны маюць унікальную магчымасць прымераць каралі са слановай косці і жэмчугу, якія Михась Тихонович прывёз з Індыі для сваёй жонкі Соф'і Захаровны Леньковай. Тут у музеі вас чакаюць шматлікія фотаздымкі нашага пісьменніка. Вось ён на нарачы. У час розных паседжанняў ёсць фотаздымак нават на слане. Сярод вучняў, настаўнікаў, жыхароў вёскі Крынкі падчас прыезду 19 мая 1961 года. У вас ёсць унікальная магчымасць прачытаць пісьмы і паштоўкі пісьменніка ад калектыву Крынкаўскай сярэдняй школы. Высветліць, хто з'яўляецца аўтарам партрэта пісьменніка, напісанага ў 1974 годзе, і якое дачыненне ён мае да пісьменніка. Спадзяюся, я пераканаў вас у тым, што вам трэба наведаць наш літаратурны музей Михася Тихоновича Ленькова ва Дзяржаўнай установе адукацыі Крынкаўская сярэдняя школа імя Михася Тихоновича Ленькова Лёзнінскага района. А калі так, то сардэчна запрашаю. Да сустрэчы!